Адам Мицкевіч, «Гаражына», літоўская аповесць. Пераклад на беларускую мову Сергея Дзяргая. Цемра ды вецер, ды стынь на абшары, доле туман, а высока-высока у каламуці раз'юшанай хмары месяц няпоўным паблісквае вокам. Свет нібы склеп збураваны з камення, неба ж над ім є глухое скляпенне. Темра паўночная, ранне далёка. Ля Навагрудка, на ўздыбленых горах, замак у месяца срэбным зіхценні. Вал здзірванелы, схаваўшы сувора, волата вежаў ламаныя ціні. Падалі ў роў, дзе між вечнай цясніны дыхалі воды, затканыя цінай. Замак заснуў, ні агню і ні дыху. Толькі па вежах бессонная варта воклічам тішу палохае ўпарта. Раптам дайшло вартавому да слыху постаці нейкія нібы на гонях. Чорныя цені за імі гурбою, блізка ўжо, скачуць чвалам на конях. Панцыры зяюць і бразгае зброя. Коні і ржанне, і цокат падкоў. Рыцары, трох іх, ужо калярова. Едуць, спыніліся, голас падалі. Трубы мядзяныя ўночы зайгралі. Раз і другі раз зайгралі, і трэці. Вартым з вежаў адказвае рогам. Грымнула брама, паходні ім свеціць. Падае мост, і яны за парогам. Бегла да брамы, спяшалася варта. Хто тыя людзі, з мэтай якою? Першы быў волат, узброен не жартам. Немец заўжды так узброен да бою. Меў чорны крыж ён на белай капіцы. Крыж на грудзях, у залацістай пятліцы. Трубку мядзяную, дзіду ў току, чорны ружанец і шаблю пры боку. Цямяць ліцвіны, нямецкая цацка, шэпча адзін і другі за ім шэпча. Пёс гэты, пэўна сапсярні крыжацкай, тоўсты, бо штодзень кроў прускую хлебча. О, каб людзей тут не гэтак багата, знішчыць бы гэтага гада павінны. Раз, ды пад мост, па заслугам адплата. Так між сабою шапталі літвіны. Перасмыкул толькі немец плячыма. Людскую мову ён ведаў, магчыма. Князь ваш у замку? У замку ды надта. Ваша пасольства з'явілася позна. Спіць, князь, дарымная часу утрата. Заўтра, магчыма. Нам заўтра не можна. Сёння і зараз жа. Час хоць і позна. Мусіце вы пра пасольства данесці. Я на сябе бяру гнеў яго грозны. Гэты для знаку дасцё яму перстень. Еб літавор на пярстёнку пабачыць, герб літавору ўсё растлумачыць. Замак спіць, спяць навакольныя межы. Поўнач, асенняя ночка даўгая. Толькі яшчэ ў літаворавай вежы зоркай агеньчык за кратаю міргае. Позна дадому вярнуўся з дарогі. Вочы ледзь бачыць уже ад знямогі. Хоць і не спіць ён, ды вельмі суровы. А ніхто з варты за справай такою, а ніхто з рады ці з шляхты дваровай князя свайго не парушыць спакою. Доўга паслы пагражалі, прасілі. Грозьба ці просьба дарэмны патугі. Кажуць, кам Рымвіда ім пабудзілі. Рымвіда ўрэшце паклікалі слугі. Быў ён у князя памочнік адзіны. Княжае войска вадзіў ён да бою, радаю правіў, любою гадзінай вольны ўваход меў да князя ў пакоі. Цёмна ў пакоі, на століку чадна, чахка ганец, мітусіліся цені. Што з літаворам сягоння неладна? Крочыць, маўчыць, а пасля ў задуменні слухае. Рымвід пра немцаў гавора, словы не могуць крануць літавора. Ён чырванее, уздыхае, бялее. Твар удае, што ад думак ён млее. Вось каганец, как паправіць бярэ ён, але не правіць, глыбей яго цісня. І пагасіў, толькі кноцік курэя. Ці выпадкова, ці можа наўмысна. Пэўна, не мог ён схаваць хваляванне. Ведаў, яно на ягоным абліччы. І не хацеў, каб слуга быў у стане, уразумець яго план таямніч. Зноў па пакоі ён крочыў і крочыў, потым спыніўся. І стаў ля акна ён. Бачна, у водбліску месячнай ночы сутара твар яго перасмыкае. Бачна, як зяюць маланкамі вочы,
вусни затяти, нахмурені брови, бачно, як загорели, сурове. Потім, кутати, йшовши за спехом, двері замкнуть загадав у покої. І так почав він з фальшивим спокоєм, слови свої приправляючи сміхом. Сам же ти свільний привез мені Римвіді. Вєску, що Вітальд вельможний, ласкавий, князем хотів посадити мені у Ліді і на посажний поджонці державі. Ніби здобичу свою, для покори, князство моє сьогодні Вітальд мені дорить. Так, правда, княже. А вось ми на дари, як і належить, виступім годні. Хай стяганосці виносять штандари, хай же запалять огні і походні. Хай трубачи у гэтий час виїжджають, їдуть у город і, ставши на ринку, аж на чотири вятри заіграють. Хай вони трубять дотуль без починку. Покуль і голос мені войска обудить, хай кожен рицар броню свою ладить, меч загартує і діду осадить. Коні хай будуть готові і люди. Рицарів жонкам, невестам принести харч, каб хапіла од ранку до змроку. Коней на місце всіх з паші привезти, де накормивши тримати їх на воку. І калі сонце за щорсов зазяє, калі освітить могилу Міндога, хай там на вулиці Лідської чакає войска, готове у бой і в дорогу. Князь замовчав. І нібито розмови тільки і було, що про збори у дорогу. Але чому він похмурий, суровий? Голос дрижить і ховає тривогу. А калі кидав він слово за словом, бігли вони так незграбно, не скоро. Бицем їх вибігла тільки полова, решта ж захрасла у грудях літавора. Нішто недобре у постаті князя, нішто недобре має на увазі. Змовк літавор і нібито чекає, що Римвід пойде виконувати загади. А Римвід тільки в очима блукає, німо стоїть, не знаходячи ради. Князєві думки читати він уміє, тяжкою правду їх розуміє. Що тут почать? Літавор неохоче слухать чужі намови, поради. Робить завсюди, як сам він захоче. Тоючи у серці наміри від здради, вирішить раз і тоді уже не збоче, і не попросить подмоги, спогади, Римвід, дарацца і сябр літавору. Рицар відомий літовської держави ганьбу заслужить. І горич до кору, як не вратує агульні справи, змовчить, пораїть, ворожить надвоє, врешті одважився йон на другое. Князь, перед волей твоєю ми німи, люди і коні готові до бою, шлях покажи, і готові усі ми днем оці ночу йти за тобою. Римвід, повір мені, не буде остатні, але однольковой меркой не мерой розум людей з громади гетей шири, і розум тих, хто на більше здатний. Батька твой, навод, хоч йон сам собою дать намагався дням пришлим основи, першим на ворога рушить со зброї, раду склікав, каб почуть її слови. Часом і мне там, між мудрих і важних, собіла думки виказувать отважно. Вось і тепер я скажу тобі сміло, тоє, що вуснам душа подсказала. Шмат я прожив, голова посівела, слави чинов досталося немало. Нову справу задумав ти, княже, шкодну справу, як серце мені каже. Лідське князство, що маєш по праву, хочеш узять про зліхую пригоду. Буде в бяду твій поход, а не в славу, новим і давнім подданим на шкоду. Перші скарби добудуть чужі, рабство кайдани здобудуть другі. Вестка розійдеться з краю до краю, ненависть висіє хтівоє зерня, горки дасть плод, я на врешті і терня, що трутить славу і згоду шукає. Скажуть, порушив князь справ своїх межі, то я узяв, що йому не належить. Колись інакш було, князі Литвини родний свій город столицей робили. Добрий був звичай, і тие години з пам'яті нашої у небо не сплили. Дай, князь, істись шляхом давнім подіям, здайся на Римвіда, не подведи ён. Перш-наперш рыцарів мы попередзім, тых, што ў горадзе тут пад рукою, тых, што на вёсцы шукаюць спакою, зараз жа ў замак хай кожны з іх едзе. Панства ж і рада нехай у пакоях, дзеля бяспекі і дзеля аздобы, каля твае будуць княжай асобы. Я ж, не марудзячы,
рішутом часом, хоча ж би завтра, на золоку, рано. Слух громадою, святим капіланом, і з почастунка великим запасом. Ладіть усьо, каб хапіло народу, доброї дівчини і доброго меду. Доброе хіба народ тільки бачить. Ні, і шляхетство за ім у погоні. Ласку убачивши в княжій долоні, пришесть свою загадзя уже тлумачить. Гэтак было і у Литве, і на Жмуді. Вось хоть старые расскажуть хай люди. Скончив і кинув за вокна вачыма. Ветер. Погоды не будзе махчыма. Бачу коня там подвежую тені. Рыцара бачу, трымая паводзе. Вось і другі да яго падыходзіць. Немцы. Пасольства. Пазнаў па адзенні. Ціх паклікаць, ціхай там на доле, вусны слугі скажуць ім тваю волю. Нібы ў акно ён глядзеў выпадкова, нібы выпадак і погляд, і слова. Але наўмысна ён ставіў пытанне, каб пра пасольства ўсё ведаць да звання. І літавор адказаў яму: «Дружа, не, калі рады якой патрабую, не давяраюся іншым я дужа, рымі даслухаю і не шкадую. Бо ён пашаны і гонару варты, мудры на радзе і ў бойках у парты. Дзёрзкі намер не люблю я без конца, людзям да часу паказваць на вока. Думку, што стояны ў сэрцы глыбока, шкодна са зброку выносіць на сонца. Хай мой намер, як з маланкай бывае, блісне пасля, а раней забівае. Тайны з табой падзяліцца жадаю, завтра ідзём супраць Русі і Жмудзі. Што, быць не можа? І можа, і будзе. Сёння сэрца табе адкрываю. Даў я загад усім брацца за зброю, і каб спяшаліся на дапамогу. Бо Вітальд, ведаю, гэтай парою пэўна заняў ужо з войскам дарогу. Можа, і ліду мне дарыць ён быццам, каб падманіўшы злавіць ці забіць там. Але з магістрам тэўтонскім неўзвычай зараз зрабіў я таемную згоду. Рыцарыў дасць ён сваіх для паходу, я ж адару іх багатай здабычы. Бачу пасольства ў тэўтонскім убранні, значыць, трымае магістр абяцанне. Покуль схаваюцца зоркі пад ранак, рушым літвінаў, дадаўшы ў полі, конных 3000 ў бронь закаваных і кнехтаў пешых у два разы болей. Кнехт дужы целам, вышэй за літвіна. Мечам валодае умее страшэнна, дзіда на вострану кнехта адменна, з ног да чала ў жалезе дружына. Сам сабе выбраў, як быў магістра, хлопаў адборных і коннікаў быстрых. Мае кнехт кожны змяю за плячыма. Волавам, сажаю корміць змяю ён. Потым падпаліць, трываць немагчыма. Гром і агонь, так змяёй і ваюе. Толькі на ворага вокам ён глянуў, і ці забіў, ці смертельна параніў. Так быў забіты ў час абароны дзед Гедымін наш на сценах Вілоны. Вітальд, відаць, занядбаў асцярогу. Войска немнога ў лідзе. Хістанне тут недарэчы. Завтра ў дарогу руш і возьмем, і знішчым да звання. Рым вітуражаны быў навіною, нібы застыў, а не меў нерухомы. Буру прадбачу, і лёс невядомы. Мечам вясеў над радзімай, Літвою. Справа не терпіць, дарым на ваганне. З гневам і жалем он крыкнуў: «Мой пане, Бог не дапусціць такога, не веру. Брат супраць брата уздыме далоні. Вышчарбіў учора на немцах сякеру. Сёння ж навостраць і іх абароніць. Будзе нам гэткая згода бядою. Хочаш з'яднаць ты агонь ды з вадою. Сусед суседам бывае між намі, жывучы дрэўна ў крыдзю спрадвечнай, лепшымі робіцца ўрэшце сябрамі, рукі з'яднаўшы ў пашані сардэчнай. Горай, хіба як благія суседзі, сёння жыве наш літвін побач з ляхам, разам сядзяць на вясёлай беседзе, спяць пад адзіным і небам, і дахам. Разам спатрэбіцца меч уздымаюць. Горы яшчэ, як ледвіны і ляхі, сэрца адно да аднаго не маюць. Ворагі вечныя людзі і вужакі. А пры паэзе гад да хаты парога, у госцем запрошаны да чалавека, дзеля хвалы несмертельнага бога. Прымы літвіны яго хлебам і млекам, гад той рахманы да рук падпаўзае, разам вячэры, п'е без прыгоды. Грудзі малога не раз співае бронзавым колцам, без жадныя шкоды. Толькі крыжацка гада не ўлашчыць, мала яму ўсіх багаццяў нямецкіх. Колькі людзей і зямель мазавецкіх
згинула в прагний безлітосний пащ. Стільки жаре, а голодне до смерті. Наші рештки готові он пожерці. Єдністю тільки й позбавимся катов, а по особку їх сили не знищить. Замки руйнуєм їх на попелищі. Ордан же, ніби дракон той проклятий. Снять голову не поспієш, другая, третя, сотая уже одростає. Кончим дракона, дарим не потуги, тих, хто нас хоче мірить з крижаками. Бо ті то князь, ті то князєві слуги. Тяжко такого знайсти поміж нами. Хто не жадав би любою ціною скончить з проклятой крижацькой чумою. Що не кажи, лепій смерть у полоні, або на полі, як їх допомога. Лепій гарачий свінець на долоні, чим гэты поціск рук ворога злога. Вітальд нам грозить, хіба без їх меча самі ми не розберем свої звади. Ті так далеко зайшли ми у спречках, що і рука нашої братній спагади вирвать не здолі, як уколю з ніви, меч заховавши для ворога хтівих. Сам ті ти віриш у власне слово, бицем би Вітальд таємна і упарта, зраду рихтує і нішить умови. Слухай, послать мене знов туди варт, зробім умови. Ет досить ремвіді, вітаю Вітальда я і умови. Сьогодні одно у голову ми прийде, завтра ж надумає ход адмислови. Княжому слову учора я вірив, бицем він ліду мені дасть назавсьоди. Сьогодні ж у князі не ти наміри, робить мені Вітальд і знов перешкоди. Зручно для гэтага моманта бравши, з войском своїм каля Вільні десь ставши. Чутку пустив я у нібыта лідзяня, князем признать мені не захотели. Сам собі лідою Вітальд наділить, а літавор з його ласки достане голую Русь, ті варага на багне. Край гэты убогий ён мне покидає, вось чому і крэўных адтуль выбиває. Вітальд быць князем Літви усіє прагне. Бач, як разважу, уміє разважить. Кнеться до мети любими шляхами, сам над усіми хотів би он княжить. Ровних собі розтоптать під ногами, з Вітальда ласки покутують люди. З битви на битву і з бою до бою вечно сковані броньою наші груді. Вечно Літва на коні ти за зброю, у шишаки уже чолом уросли ми. Світ як велик, навоколи би шли ми, на крижаков, ті простатра у громаді, рушим на Польщі пригожі сьоли. Далі по степі, з вятрами у ладі, нішчим догнавши обози могола. Скарби ж, багаття, що в замках забрали, люд, що добіць було шаблі турботно, тих, що праз голод огонь не пропали, зносим йому і зганяєм отводно. Князю користь, а Літва все гібеє, з фінської затоки до мора хазаров, скрозь городи загорнув під собєю, має палац, а палац ніби мара. Бачу шмат замков крижацьких отменних, пруси на їх і не глянусь без страху. Але мацнейшие у Вітальда стіни, замка, що в Вільні, і трокського гмаху. Йось каляковна такая доліна, стелюць русалки там дзівне кветці, летній порою і весній годзіной. Тая доліна найлепшая у свєті. Нельга даць веру у кейстутова сына, на диванах болі кветок отменных, зяє палац аксамітной тканіной. Бісером шитий оздоблені стіни. Ніби живий кожний узор і гамоніть золото, серебра і перлу росліни. Скаже, що їх вишивали богині, а не умілі руки полонниць. Шклом дзівно кожне зяє оконце, зяє, як рицарів польських убрання, альбо як Ньоман, убачивши сонце, гляне з-под крига у весніє рання. А я, що маю за кров і за рани? Я, що в дитинстві далеким і милим, ледве з колиски от маті забраны, жив, як татарин той, млеком кобилем. День целый конно, мне конская грива ночью подушку собой заменяла. Хмаркою ноч пролетала им кліва, раніцей знов нас труба заклікала. Гэта тады, як мої одногодки ездили верхом на конях з лучыны, смех выклікаючы у матак салодкі. З гэтых военных забавок дзяціных гнаўся ў той час за ордой я па пятах, альбо з палякамі біўся зацята. Княство маё адарвіла гадзіны, нават і пядзі землі не прыдбанна. Глянь ты на стены, не стены, руіны. Глянь на палацы, як все занядбана. Або зярні, як пакоем пройдзеш, дзе кубкі шкляныя, посуд каштоўны. Знойдзеш там золата, камень там знойдзеш, ёсць дываны нам. Мох клоччам не роўна.
Что ж здобывал я у бойках крывавых? Скарбы? Ладу? Не, только здань славы. Здань только. Витовт тут им виноваты. Витальд забрал мою славу. Размова только об им. Вайделоты на святах славят его, як другого Миндова. На струнах звонких цудовные песни Витальда дойдя до нашчадка у имя. Але хто ж наши в забытии плесни знойди имены и упрышлась уз ними. Мы не заиздростим, нехай себе с бою скарбы бяры и имя здобывая. Только нехай кипцюры над Литвою Витальд драпежные не узнимая. А ти давно, час покою и згоды, гвалтом литовская взята столица. Инших князев разорывши походом, сына Альгерта примусил скорыться. Трон его сам им сегодня займая. Нават посол его словом суровым, нібы кривей та князев призначая, або сгоняя без лишней размовы. Досыть свои подставляли мы спины, покуль ее силы и дыхают груди, покуль железо рук дужих не трудить, покуль мой конь, мая лед соколины, гэтка ждал и табе, коник славны, их я был с Крыма привел, як здобычу. 10 негорших я маю на стайне, их моим слугам отданному зычу. Покуль и конь мой, и шабля со мною. Тут не хапило от гневу дыхания, змолк, только грымнула княжая зброя, бо здрыганулся, видать, схвалявання. Але что гэта светлом вокамненным блиснула над головой его знічем. Трава осветлился на миг ваяўнічы, шабля лязом да па гмызе каменным біў літавор, высякаючы іскры. Сталі ўзмах быў маланкава быстры. Зноў абняло і глухое маўчанне. Зноў князь сказаў: «Годзе марнай размовы. Ноч адыходзіць, і дзень хуткі новы. Зараз пачуем мы пеўню ў пяенні. Ты зразумеў мой загад? Будь гатовы. Лягу, крыху адпачну я душою, змучанай телом, і ўстану здаровы. 3 дні не спаў я дарогою цяжкаю. Цёмна, ты месяц праблізнуць павінен. Рушым якраз каля ранняй гадзіны. Сыну Кейстута мы ў лідзе пакінем, добрую спадчыну, попел, руіны». Скончыўшы, пляснуў далоні, што сілы. Чэлядь взяла яго латы і зброю. Лёг не таму, што быў сон яму мілы. Прагнуў, кам Рымвід пакінуў пакоі. Рымвід падумаў, дарэмна размова. Зараз жа выйшаў без лішняга слова, выйшаў і выканаў спраўна інтэрас. Рыцараў склікаў, паведаў загатым. Потым у замак вярнуўся яшчэ раз. Да літавора? Да роўнавы парады? Не, не да князя. Пакой князя ў цёмны. Рымвід, улева падаўшыся збочыў, дзе перакінуты мост быў пад'ёмны, і ў пакоі княгі не пакрочыў. Князевай жонкай была той парою лідскага князя дачка маладая. За прыгажосць у наднёманскім краі звалі гаражыну князёўнай Зарою. Хаця ж з гадамі Зарой за раніцай не параўнаць княгіні гаражыны, але аднала ў сябе чараўніца вабнасць кабеты і свежасць дзяўчыны. Здзівіць развагай, кране маладосцю, быццам бы май увасобіўся ў леце, быццам бы кветкі вясновыя госці з плодам даспелым духмяным наведці. Ці толькі з твару прыгожа гаражына, роўных сабе ні ў чым іншым не знала. Станам і ростам і спрытам княгіня нават і мужу свайму не ўступала. Там, дзе абое прыгожыя ў коле, чэлядзі, шляхты дваровай стаялі, былі падобны на донкіх таполяў, што найвышэй свае кроны ўздымалі. З твару падобна да мужа немала, сэрцам таксама нагадвала мужа, верацяном ці іглой пагарджала, але затое любіла аружжа. Часта на добрым кані выязджала, шорсткім са скуры мядвежаю бранні, і па лясах па дубром скакала да позняй ночы ад самага рання. Часам, калі пад мужчынскім уборам з лесу вярталася, дзе палявала, блытала чэлядзь яе з літаворам, і нібы князя гаражыну прыймала. Так, спалучаючы працу і забаву, радасць і смутак, ці зная навала, з мужам не сэрца адно падзяляла, але і мыслі, і княжую справу. Суд, ці вайна, ці таемная змова, часта яе вырашалася словам. Іншым было не ўсё гэта вядома. Была не такой, як бываюць кабеты.
што рады ўладзе над мужам і домам, і новы свет выхляваюцца гэтым. Спрытна хавала ад лішняга вока тое, як сэрцам валодала мужа. Нават і тыя, што бачаць глыбока, цямілі гэтую справу не дужа. Рымі тачу, дзе шукаць яму раду, каб і людзям быць і князю не ў крыўдзе. Ведаў, калі да княгіні ён прыйдзе, знойдзе ўвагу і знойдзе спагаду. Так і зарабіў, расказаўшы ёй ціха, што літаворам задумана ліха. Вестку гражына з трывогай прымае, але ўмее валодаць сабою. Выгляд зарабіла, што веры не мае. Голас і твар не згубілі спакою. Хіба ж у князя сказала больш варты, слова жанчыны, як рыцара слова. Ведаю, ён і гарач, і ўпарты. Скажы, зробіць так адначасова. Але нарэшце, калі хваля гневу, буру не ў часу душы яго ўзбудзіць. І калі ён, памыліўшыся, зблудзіць, між дрэва праўды і прагнасці дрэва, кінем, хай часы развагі павевы, мыслі раз'ясніць і сэрца астудзяць. Каню нябыт яго злосці ў партасць. Сябе ды іншых палохаць не варта. Прабач, княгіня, бо гэта не слова, што з вуснаў чорнай зляцеўшы гадзінай, чэзне без следу ў памяці словах. Нельга назваць яго і блытанінай. Марных жаданняў, капрызаў чарговых, што як туман закурыцца і згіне. Слова як іскра, што ўспыхвае ноччу. Бачу я іскру і гора прарочу. Ні першы дзень я пры князі слугою. Шмат год служыў яму шчыра, аддана. Ды не згадаю, ці чуя парою гэткае шчырае слова ад пана. Што мне належыць, зраблю я. Да бою войска збяру, як было загадана. Ля перасека магілі і ў ранні рушым дарогай пры месяцы звянні. Што чую? Заўтра? Бяда мне і гора. Гэтага знаць на Літве не павінны. Што брат на брата узняў зброю на сорам? І за чаго? За пасаду гражыны? Зараз іду я ў пакой літавора. Хоць для спаткання мінулі гадзіны, перш чымсьці неба зарой закрасуе, веру, што добры адказ прынясу я. Потым яны, развітаўшыся, выйшлі, хутка спяшаліся дзесьці абое. Хвілі ў святліцы, не бавячы лішній, крочыць княгіня для князя ў пакоі. Рымвіт туды ж крок кіруе ў вішна. Вось да дзвярэй дакрануўся рукою, ды не ўвайшоў. На парог ён сядае, слухае, шчыліну ўсё падглядае. Празнула клямка, і ў цягу хвіліны постаць стаяла нярушная ў белі. «Хто?» – крыкнуў князь і сарваўся з пастелі. «Хто?» – «Я», – адказвае голас жанчыны. І то гучней галасы, то не мелі. Рымвіт з размовы не чуў палавіны. Словы, змяшаўшыся з арэкам імгненным, біліся глуха ў каменныя сцены. Словы то гучна імкнуць разлавана, то ледзе-ледзе даходзіць да слыху. Голас гражыны гучыць схвалявана, кпіны ў голасе князя і пыха. Вось яна кленчыць бядою прыгбана, стаў літавор, зрабілася ціха. Потым ён нешта сказаў ёй сурова і замаўчаў, не знаходзячы слова. Вось прамільгнула зноў постаць у белым, крочыць к парогу, выходзіць жанчына. Ці не ўпрасіла, а ці не пасмела болей прасіць. У пакой свой гражына накіравалася. Князь да пастелі моўчкі прыпаў. Неймаверная ціша. Мусіць яна літавора скалыша. Рымвіт, хвіліну якую вагаўся, потым пайшоў і на левым балконе служку пабачыў, што з немцам спрачаўся. Слухаў, да вуха прыклаўшы далоню. Але нечутна, бо вецер узняўся. Служка рукою паказваў на коні. Рымвіт не ўцяміў, хутчэй здагадаўся. Кроўю набеглі ў рыцара вочы. Збег да каня і ў сядло ён ускочыў. О, каб не быў я паслом тут сягоння, крыжам клянуўся на комтурскім сцягу. Я б даказаў вам, што меч у далоні маю недарма сваёй помсты прагу. Я б задаволіў і смыг бы зневагу. Ні ў імператара, ні ў слух ягоных, не стрэў таго, што тут упаў панка, пад голым небам дачакацца ранка, і прэч пайсці, і бачыць слух ухмылкі. Толькі князёк відавочна не цяміць, што ён павінен плаціць за памылкі. Кліча на Вітальда гэты паганец, каб разам знішчыць. Ты нас не падманіць. Вітальд і той не заслоніць сабою меч, што вісіць над яго галавою.
Скажешь так князю, а веры не будет. Сам хай испытается, нават хочу я, ласно ему повторить, сам почуя, что я кажу, и нехай не забудя рыцара слова, те рыцара умова, век непорушно, як Божие слово. Яма, якую для нас вы копали, вам же самим обернется на шкоду. Сёння ж глядить, ее как не упали. Я кажу, Дитрих Гальштарх фот Кнепроды. Комтур, гей, кнехты за мной, поскакали. Перачакаў да брамы прыскочыў, кнехты за ім, вось на полі ўжо сгоніць. Толькі чуваць, дзесьці зброя бразгоча, толькі чуваць, як падковы дзесь звоніць, толькі чуваць, заяржалі дзесь коні. Хутка замёрла ўсё ў цемры дзе ночы, лес толькі цёмны ў следам гамоніць. Едзьце шчасліва, няхай вашы ногі болей не пройдуць літоўскаю сцежкай. Рынвіт у след паглядзеў ім сусмешкай. Дзякуй, княгіня, мінулі трывогі. Вось і скажы, што ты знаў чалавека. Голас быў гнеўны і погляд суровы, нібы маланкай паліў з-пад павекаў. Мне не дазволіў сказаць нават слова. Здэцца бы птаха пазычыў ён крыллі, толькі б на ворага ўпасці галовы, а ўсмешка жанчыны, голас мядовы. І ў іншы бок усю справу схілілі. Не ўлічыў стары ў гэтай хвіліне маладосць князя, прыгожасць княгіні. Так ён казаў, угару, зняўшы вочы. Можа, за кратлям па нешта падскажа. Толькі дарэмна, там цёмна і змрочна. Рымвіт вярнуўся, на ганак пакрочыў. Можа, паклічаў пакой яго княжа, але дарэмна пытаўся ў стражы. Вось ля дзвярэй ён, ля княжых, усё ціха. Спаў як раней князь, чуваць, як ён дыхаў. Цуд ты дыгоддзе. А што будзе далей? Неяк ідзе ўсё дзівосна сягоння. Не загадаў князь у гневе ў запале, падрыхтаваў каб людзей яе коні, а сам спіць моцна. Не рушым мы рана. Рыцары нашы стаяць у чаканні, немцам ад'ехаць ні з чым загадана. І з кім загад пераслаў? Служкай пані. Як меркаваў з учарашняй размовы, праўда не чуе дакладна выразу, просьбы яе, яго голас суровы, але ці смела б насуперак князю стаць сваёй воляй на шлях рызыковы, спадзяючыся на чары жанчыны. Вельмі баюся, каб гэтага разу ліхам не скончылася для гражыны. Розуму мае, адвагі багата, але ўчынак такі ўжо занадта. Тут яго думкі пасланец спыняе, з'явіўся і вокам міргае няспынна. Разам пайшлі з ім да левага краю, замка, дзе іх стрэла служка дзяўчына. Рымвіда пані сама спатыкае, дзверы ўпусціўшы, за ім замыкае. Дрэнная радца мой добры падзея, але і суму і роспачы годзе, хоць падвяла нас сягоння надзея, заўтра шчасліўшая мо надыходзе. Будзем цярпець, і не трэба галасу і між салдат, і між чэлядзе дворны. Паслоў адправім да іншага часу, каб літавор у злабе свае чорны, з імі ў саюз не ўвайшоў, гнеў астыне, і думку ганебную князь наш пакіне. Ты не палохайся, неяк жа будзе. Князі намерам нішто не пашкодзіць. Войска і потым паспееш ты згрудзіць, як сэрца князя час не ахалодзіць. Сёння меў ехаць. Скажу табе, дружа, гэтай выправе не веру я дужа. Толькі учора ступіў на парог ён, толькі што сняў ён з грудзей сваіх зброю, не адпачыўшы зусім ад дарогі. І каб сягоння зрушыў у бой ён, ты памыляешся, пані Гражына. Ад тэрміноўкі ніякай не будзе. Хутка надыдзе благая гадзіна, позна, гатовы і коні, і людзі. Хай бы княгіня мне пераказала, як князь прыняў яе ўчора з'яўленне. Пэўна, Гражына б усё расказала, ды перашкодзіла раптам здарэння. Конік з'явіўся на княжым дзяцінцы. Вось увайшоў ён пакой Гражыны, вестку прынёс ад літоўскай дружыны, што вартавала на лідскім гасцінцы. Немцаў палон захапілі. Ён кажа, іх правадыр войска грожнае рушыў. Кнехты ідуць, і абозы з паклажы, моцна разгневаны, слова парушыў. І, як казаў той нямецкі палонны, наступ на замак рыхтуе шалёны. Хай Рымвіт зараз жа да князя скочыць, хай князь загадамі часу не бавіць, ці на мурах абарону паставіць, ці стрэне ў полі іх вочы ў вочы. Варта так лічыць, што было б нядрэнна, краткам прайшоўшы таемнай дарогай, конніцу знішчыць ударам імгненным.
перш чым гарматы прыйдуць з дапамогай. Мы іх загонім у багун, дарова, рыцараў іхніх, і зломім, і зложым. Пешых жа кнехта ўсіх пад падковы, кодла змяіная, усіх іх зніштожым. Рымведа моцна з'явілі навіны. Дзіўны былі яны і для Гражыны. «А дзе паслы?» – закрычала Гражына. Служка збянтэжаны, нейкае мгненне, моўчкі ў твар ён глядзеў са здзіўленнем, не разумеючы гневу прычыны. «Слова твоё мы выконваць павінны. Хіба княгіня забылася? У ранку пеўні другія калі праспявалі, князю загад мы паслам перадалі, як ты казала, каб ехалі з гамку». «Так», – прашептала збялеўшы Гражына. Твар быў збянтэжаны і ўсхваляваны. «Так», – зноў прабегла маўкліва хвіліна. «Праўду ты кажаш, было загадана. Помніць пра гэта была я павінна. Што ж мы стаім?» – пабягу я да пана. Стала маўчыць, прымружыўшы вочы. Голову схіліла, дзе ўжо ўзрастала мысль, покуль цёмная, як цемра ночы, але што далі яна ўсё світала. Мысль даспявала, рабілася явы. Цвёрда рашыла і рушыла жвава. «Добра, яшчэ раз будзіце ду мужа. Войска ж збіраецца хай у дарогу. Князю, каню асядлаць варанога, вывезці зараз жа рэшту аружа. Усе быць павінны гатовы да бою. Іменем князя заган монаданы. Рымвід, адказваеш мне галавою. Мэты паходу хай будуць схаваны. Ані казаць, не пытацца да ранку. Выйдзіце, князя, чакайце на ганку». Выбегла, стукнувши моцна дзвярыма. Рымвід за ей услета пантаны думаў, ці пройдзе бяда гэта міма. Войска сабрана, загады адданы. Дух зацяло, ён спабольна пакрочыў. Потым, спыніўшыся неяк на разе, доўга прастою ў цяжкай развазе. Зморана долу ўтаропіўшы вочы, мыслі блукалі, я хоць, самапасам. Бездапаможным быў розум тым часам. Марна чакаю. Жо блізка і ранак, ён таямніцу магчыма развяжа. Мушу я знаць, ці праснуўся наш князя. І ў палац ён ідзе цераз ганак. Ды расчаніліся дзверы пакоя, і літавора ўсе тут пазналі. Быў ён апрануты як перад боем, князь апранаўся заўжды. Сонцам зялі, шлем яго, шчыт, пазлацаная зброя, панцыр яго згартаваныя сталі. Шчыт меў у левай руцэ, а ў правай меч спадарожнік у бітве крывавай. Гнеўны быў князь і не быў схваляваны. Крочыў няпэўным, няроўным ён крокам. І ані зводнай тут рыцарам панам не прывітаўся ён ласкавым вокам. Моўчкі руку працянуў за калчанам, меч свой павесіў панад правым бокам. Здзіўлена ўсе на яго паглядзелі, але сказаць пра памылку не смелі. З ганку ступіў. На сцягах пазалота. На дзень крывавы стала ўжо брацца, каня падводзіць. Бліжэйшая рота клічам хацела сустрэць, прывітацца. Знак даў рукой, каб замкнулі варота. Ехаць сказаў маўчаць, не пытацца. А слух дваровых і чалядзінцаў загадзя вывеў за мост аж дзяцінца. Ехалі шляхам, спяшалі за панам. Потым управа паехалі, долам. І абмінуўшы хмызняк за курганам, зніклі ў яры, пахмурым і голым. Хутка, як зорка ў нябёсах прапала, зноў войска поступ на шлях скіравала. Ёсць каля міжгарадскіх недалечка, на гук адстрэлу з крыжацкай зброі, мала каму тут вядомая рэчка, што в'ецца блудзіць лясной стараною. Вузкая, мелкая, блізка дарогі, робіцца рэчка шырэйшая і далей падае возера. Тут яе хвалі. Пушча вартуе з каменні парогі. Як выйшлі з леса літоўскія роты, бачаць ля ўзгорку ў месяца зяні панцыры, шлемы, штандары пяхоты. Грымул трывогаю стрэл на паляне. І пад штандары збягаюцца роты. Морам стаяць крыжакі без вагання. Гэтак якраз выглядае ўрачыста ноччу грамадзя панарскага бору, як вецер з дым і лісцю ўсё чыста. Як росы кропель развесяць у боры. А мароз кропляў тых робіць маністы. І хадок ноччу, брыдучы кудысьці, бачыць дрэў срэбра і крышталы лісця. Гнеў спарадзіў той малюнак у князя, скочыў, узняўшы меч над галавою. Войска за ім навалілася разам, шэпчуцца рыцары паміж сабою. Што ён задумаў?
що має на увазі. Одним напором не виграєш бою. Стать на чолі сам, відать, він жадає. Флангами ж ведать, кому загадає. Риніт завсёди знав княжею волю. Так і тепер войска йон калягаю, хутко собравши в незамкнутом колі, з коньми всередині лучники з краю. Так, як завжди, войска строїться в полі. Рушив його на крижацьку зграю. І раптом почулося у стані крижастих: «Єзус Марія, на ворога у наступ!» Перш-наперш діди, змістивши у токах, грудьми сошлися у баї криваві. Чому ж сховала от нашатков вока ноч перемогу літовців і славу? Свої чужі у ранішнім змроку б'ються, змішавшися у пилі куравим. Лязгає зброя, злітають голови, що меч не достане, кончають подкови. Князь мкнеться уперед. За конем ягоним падають, чезнуть крижацькі вої. Ведають вороги плащ той червоний, ведають герб на шоломі і зброї. Страх хапів їх, біда їх чекає, а князь не гонить, на карк насядає. Тільки ж чому їм сила сослабла? Мало користі, що кружить і гонить. Мало користі, коли його шабля тільки даремно по панцирах дзвонить. Альбо отскочить відбитая разом, альбо неємка відпуститься плазом. Вороги, убачивши марність атаки, знову крияли і серцем спочили. Рушили зараз на князя крижаки. Діди, як лес, навокола кружили. А йом ті змогся, ті страху не вміє, брать їх на щит і на шаблю не вміє. Тяжко було князю цілим застаться. Дідами колють, целяють мечами, але літовці поспіли прорватися. Коньми боронять його, бердышами. Хто своїм тілом його заслоняє, а хто ударом удар отхиляє. Ноч промінає, і золо кружове відблиском зяє на білі облоков. А бой триває все безпоспяхово. Ні взад, ні уперед не зроблено кроку. Бог перемоги узважив сурово, льоз двох народов поклавши на шалі кров їх, а шалі на місце стояли. Так батька Нюман, калі його води стринуть у римшишках скала громадзі, то їх обдиме в шуканні обходу, то завірує грудьми на їх паді. Скали ж стоять нерухомо, упарта, натиск приймаючи хвалі і гомон, ні тие скали позбавяться гарту, ані не ступить і мречище Нюман. Войска крижака у схові на горах, хижа чакала, сочила події. Справа їх дринь, і не витримав ворог. Рушили німці, сам комтур веді їх. Змяли літовцу, посіяли сполох. Строй їх зламаний, що хвілю радіє. Раптом, калі уже навтюк повернули, чорного рицара голос почули. В очі усіх у його були уп'яти. Став на коні, як над сніжною горою, розпростирає широкі лати, хмарою чорний калматая хвоя. Так його плащ чорний, шлем його, лати, конь вороний виглядав той порою. Тройче він крикнув, і подобний грому грозний був голос незнаний нікому. Допав до німців і у тлумі зникає, бою не убачиш, тільки крик ти стогни. Де блискавицею хутко мільгає, сіючи смерть навокол меч ягони. Там же шаг знікне, а тут шлем упаде, ворог змішався, панує безладдя. Так лісороб, калі йон у гущери, валить дуби, так далеко-далеко чується реха ударов сякери, а лісороб сам схаваний ад вока. Бачиш, як крони, що взяти високо, хиляться долу над пущою шери. Так, насякаючи з німців на ломи, рицар к літвінам спішав незнайомий. Рицар, спішайся, не поздно махчима дух войска узнять, бо біда уже і гора, стрель літвінов, не пройшовши мимо. Діди щити і м'ячі не опора, моць їх зламана, і комтур вачима правна шукає уже літавора. Знайшов, абодва коней своїх шпорить, хутко железом яни заговорить. Літавор шаблю високо вздимає, вистрелив комтур со зброї шальоний. Літвіни дрогнули, що їх чекає. Випала шабля у князя з долоні. Повод з дрантвілою рукою не утримає. Тісне шалом на знімілої скроні. Поки Літва з допомогою поспіла, сядло схиляється князєво тіло. А чорний рицар, як мара, що вночі б'є, налетівши перуном і градом, гетак на комтура разом наскочив, що не управився комтур з нападом. Мгнення, і комтур ляжить під ногами, і топчуть коні його копитами. Рицар туди, де над князем дворані низько схилилися.
Рыцар здымає княжеский панцир, кривьей фарбованный, кулі ворожие след разглядая. Кров з ног потекла за открытые раны, тут князь от болю крыхи опритомнил. В очи отплющил, нечто припомнил. Знову пуская на очи прилбицу, воину преч от груди отпихая, Рим веду знак до унижения клониться. Скончено шепче, на момент стихая. Потом знов каже, хавай таємницу. Мені ж ніхто не врятує від смерті. В замок в'язіть, хочу там померти. Поглядом Рим від його притинає. Вірить, не вірить, в очей не отводить. Але сліза світ йому заслоняє. Ледве не млея, пот скроні холодить. І познає непознанное учора. Гэта не голос, не твар літавора. Рыцар тым часам паводзі старому Рымвіду даўшы схіліўся да пана. Коні сказаў павярнуць у бок дому. Потым, далонню заціснуўшы рану, князя абняў. Паімчаліся трое з хуткасцю ветра дарогай лясною. Каля сцен горада стрэлі прыгоду. Людзі прыйшлі прывітацца з панамі. Ціха мінуўшы на толпы народу, ехалі моўчкі да замкавай брамы, не сустракаючы больш перашкоды. Тут вартавым загадаў рыцар строга, каб не пускалі за імі нікога. Войск рэшта горад звяртае з пагоні. Выгралі бой, ды такая ахвяра. Радасці мала ў сталіцы сягоння. Боль сэрца сцяў і жалоба на тварах. Кожны з тугою пытаўся пра пана. Дзе ён? Ці жыў? Ці глыбокая рана? Што там у замку? Хто згадаць можа? Мост не апушчаны, замкнена брама. Але тым часам у рове, у яры, слугі і з пілами, і з тапарамі валяць, сякаюць дрэвы гушчары. Камлі і голля вязуць вазамі і гоняць баржамі пад самы горад. Страшны малюнак жалобы і гора. Там, дзе свяцілішча багоў надхмарных, што перуном б'юць парой непагоднай, там, дзе валоў і авечак ахвярных кроў льюць малітваю вогнішчы шчодня. Лоўш там вялікі кладуць пад аблокі, 20 сажней ён, даўгі і шырокі. А налаўжыў у чаканні пакуты, з шчытам са зброі, з канём ягоным, увесь ланцугамі да дуба прыкуты, небец стаіць, лён літоўскі палонны. Той, што паслом быў з крыжацкага роду, князеў забойца, дэтэрых з кніпроду. Рыцары, простыя люд з капеланы, збегліся кожны чакае і млее. Можа яшчэ не смертэльныя раны, ёсць яшчэ можа якая надзея. Кожны на замак з тугой паглядае і спадзяецца, і весткі чакае. Але труба атазвалася з вежы, падае мост, і павольнай хадою выйшла працэсія ў чорнай адзежы. Цела героя нясуць грамадою. Меч пры нём князю, лук, стрэлы ў калчане, плашч пурпуровы шырокі і льсніца. Князева зброя, князева ўбранне. Твару ж не ўбачыць, закрыты прылбіцай. Ён гэта, князь наш, князь нашага краю. Рыцар далёка вядомая славы. Ці немца нішчыць, ці орды нагаю, ці сутвяршыць над падданамі правы. Як ж закон наш цяпер забывае князь, занядбаўшы абрады, адправы. Звычай вякоў старажытнія далі, продкі твае, хіба так шанавалі. Чаму ў неба не ідзе з табою служка, за якім ты прайшоў усе дарогі? І сябра твой верны, твой конь быстраногі, сядлом парожным і небай жальбою, сокал, чый так весяліў табе клёкат, псы, што звяроў адчувалі далёка. Цела на лоўш ужо рыцары ўсклалі, мёд, малако льюць. У цішы сумоты трубы і флейты свой голас падалі, песню жалобы ў шчалівай дэлоты. Нож ля ахвяры, агонь жа ўзвіўся, стойце. І тут чорны рыцар з'явіўся. Хто ён такі? Усе навокал пыталі. Войска пазнала. Ён напалі учора, як толькі немцы рады іх зламалі і дабіваліся да літавора, рушыў на ворага, бура нібыта. Комтур палоннік быў, немцы разбіты. Столькі пра рыцара чорнага чулі, конь пад ім той жа, і вопратка тая. Але чаго ён прыйшоў і адкуль ён? Стойце, глядзіце, свой шлём ён скідае. Твар адкрывае. І дзіўнае дзіва ён. І застылі ўсе, замаўчалі. Радасць нарэшце прарвалася імкліва. Князь наш аплаканы намі ў адчаі. Крык сігае ў палі дубровы. Князь, літавор наш, жывы і здаровы. Бледны быў.
Погляд блукав його нігде, крики людей повторалися рехом. Голову зняв, громаду всю оглядів, ніби подякував легким усмехом. Тільки усмешка була не от серця. Быцам з'явившися несподівано, ледь народившися хоча померти. Быцам би то не усмешка, а рана. Стольки она дала радості, ласки, кольки життя дають мертвому краски. Костер готовий, огонь вибухає. І князь говорить: «Чиє ми тут тіло?» «Сьогодні ховаєм». Скрош тиша глухая. Жанчыны мужні, як рыцар смелый. На свете гэткіх жанчын вельмі мала. Хоць я адпомсціў, да і яе не стала. Гэта сказаўшы, ён гненне вока гіне ў полымі дыму аблокаў. Эпілог выдаўца. Калі ўсё ты чытач, прачытаўшы цярпліва, рэшты ведаць не хочаш, гэта мне не дзіва. Бо як зблытаны ніці не хапае ў току, і цікавасць знікае ў гневе глыбокім. Чаму сам князь не ехаў, адправіў гражыну? Чаму час не паспеў у ліхую гадзіну? Ці сваёй яна волей заступіла мужа? І чаму князь на немцаў павярнуў аружжа? Каб чакаў ты адказа, не знайшоўшы бы мэту, ведай, аўтар, пісаўшы гісторыю гэту, натанаваў, што ён бачыў, бо быў у тым месцы. Ад сябе ж нават слова не дадаў нарэшце. Не хацеў і не мог ён з маны заябіць яву. Праўду ў фальш абярнуўшы на пустую забаву. Ён памёр. Я ж аповесць, знайшоўшы вось гэту, выдаю яе сёння для карысці свету. Ды і ты будзеш рад, што ўсё ясна між намі, што я ўрэшце канцы ўсё пазводзіў з канцамі. Жыхароў Навагрудка я пытаў, ды дарэмна. Толькі Рымвід канец яе ведаў напэўна. Покуль жыў, таямніцу ў душы трымаў строга. З таямніцаю так і схавалі старога. Мусіць, слова ён даў і стрымаў абяцанне. Але быў другі, хто ўсё ведаў да звання. Гэта служка гражыны, што як свой быў у замку. Чалавек з языком незамкнённым на клямку. Ён казаў, я запісваў і ў гэтым паданні, і адказы знайшоў на былыя пытанні. Ці праўдзіў яны, я сужуць, судзіць не бяруся. Хто пра фальш па мяне, я і з тым не паб'юся. Не дадаў ад сябе, не адняў ад размовы, а што чуў ад яго, перадам слова ў слова. Ён расказваў, княгіня слязьмі ва ўтрапенні доўга мужа ўпрашала, упаўшы на калені, каб не клікаў ён немцаў на шыю літвінам, але князь быў у гневе, не слухаў гражыны, і на ўсе яе просьбы адказваў сурова. Не і не, так яе і адправіў з адмовай. Іншым часам яго уламаць меркавала, каля брамы паслоў затрымаць загадала. Ці за сцены іх выправіць? Выправіў ціха. Памыліліся мы. І адтуль тое ліха. Бо разгневаны комтур замест дапамогі абвясціў нам вайну і пасеяў трывогу. І калі я прыйшоў да княгіні з бядою, зноў пабегла да мужа я следам за ёю. Мы вайшлі, было цёмна ў пакой і глуха. Князь змарыўся, заснуў на абодва ён вуха. Пастаяла ля ложка, будзіць не пасмела. Шкадавала яго, ці прасіць не хацела. Раптам ход яна нейкі прыдумала новы. Шаблю князя бярэ, што ляжала ў галовах. Панцыр князю і плаш на грудзі захінае, і ледзь дзверы прыпкнуўшы, на ганак спяшае. Мне ж загадвае строга маўчаць, быць на месцы. Конь чакаў, і ў сядло, калі мелася сесці, не пабачыў я шаблі ля левага боку. Ці забыла яе, ці згубіла ў мзброку. Я пабёг і вярнуўся, замкнёны вароты. За акно паглядзеў, аж за брамаю роты. Страх мяне ахапіў, дзе шукаць неспагады. Думаў, што тут рабіць і якое даць рады. Бачу бляскі, грымоты пачуліся ўдалі, зразумеў, нашы з немцамі бой распачалі. Літавор жа тым часам узняўся з пасцелі, мо таму, што чуваць былі стрэлы, грымелі. Кліча б'е ў далоні, я ж ад страху ціхутка, на каленцах прыпаў недзе ў цёмных закутках. Бачыў, як ён шукаў свайго ўбрання зброі, як пасля ён пабег да княгіні ў пакоі, як вярнуўся і выскачыў потым на ганак, глянуў я праз акно. Жо бярэцца на ранак. Князь, паставіўшы вушы, вакол назірае, ні душы. Крыкнуў, рэха яго паўтарае. Мусіць, думка прыйшла да яго аб пагоні. Ёп, пабег, дзе стаялі ля жолабу коні. Да акопаў даехаў, спыніўся ля валу. Вецер гукі даносіў, з поля бодлі памалу.
Кинув ён па вады, і хучы бліскавіцы, праз дзяцінец, мост, браму імчыць да сталіцы. Нецярпліва чакаю, ляжу аконца. Сціхла ўсё і пазней, як ужо ўзышло сонца, князь вярнуўся і рымвід, а з імі гражына. На руках ёй неслі, памірала жанчына. Страху спомніць, дзе ступяць крывавыя пырскі. На грудзях зяе рана, канец яе блізкі. Нема ўпала, ў князевых ногі абвіла. И ломаючи руки, пробачэнне просила. Выбач першую мне и апошнюю здраду. Князь заплакал, целуя, шукая погляду. Не, померла. А князь закрыл вочы рукою. Я ж усё гэта бачу, бо быў у пакоі. А як з рымвідам тела на ложак паклалі, я утёк. Вам вядома, што сталася далі. Служка мне расказаў гэта ўсё па сакрэту. Хутка рымвід памёр. Мінуў страх за павету. Рымвід забараняў раскрываць таямніцу. Пасля ж смерці яго праўдзе можна з'явіцца. І цяпер ты знойдзеш людзей у краіне, каб не чулі, не зналі песні аб гражыне. Спявае яе Навагрудская гміна, поле ж бою завецца Літвінкі даліна. Чытаў Андрэй Батурчык.